2 тыдні лета. Лета, сябры, пратрымацца нам засталося ўсяго нічога. Так што ў будучыню глядзім з небывалым аптымізмам і нечуваным задорам. З такім настроем і сённяшні дзень правядзём. А як жа інакш? А інакш ніяк. Так што сканцэнтроўваемся на прыемным спатканні з цудоўнымі беларускімі мелодыямі і іх таленавітымі выканаўцамі. Гэта Беларусь 3, у эфіры нацыянальны хіт-парад. Прывітанне ўсім! Я Вольга Сацюк, і мы пачынаем з развітанняў. З горычу ў сэрцы і амаль са слязамі на вачах машам услед тым, хто пакідае хіт-парадную тэрыторыю, так па сутнасці яе і не асвоіўшы. Як не імкнуліся яны уладкавацца тут паўтульней, гэтым разам не атрымалася. Ну што, вымушана агучыць імёны нешчасліўцаў тыдня, тых, на каго ўсенародная любоў на мінулым тыдні не пажадала распаўсюджвацца. Че. Раса розум Гурт «Дразды», да сустрэчы. Была, голубочек мой, поедем домой. Голубочек мой, поедем домой. А у нас волики мычать, яны есточки хотят. Поедем додому, поедем додому, поедем додому, поедем додому. Дубу-дубу-ду, дубу-дубу, дубу-дубу-ду-бу-бу, дубу-дубу-ду-бу-бу, дубу-дубу-ду-бу-бу. А у нас свиночки вещать, яны есточки хотят. Поедем додому, поедем додому. Ой, гаю, гаю. Хелена Міраі. Шкада, але вымушаны развітацца. Що й на тобі гаю, де листочка нема, що й на тобі гаю, де листочка нема. Гаю, о мой гаю зелененький, мой гаю, що листочку нема. Гаю, о мой гаю зелененький, мой гаю, гаю, а. Ой, по море, море плавають качата, гарний той вино, Ціна Шчасная. Хутка ўбачымся тут зноў. Той виночок, що сплили дівчата. Ой, тепер ён гарний, а завтра зав'яне. Молодая дівчина, на рушничок стане. Молодая дівчина, на рушничок стане. Темна ночка, дня видная. Анатоль Ярмоленко. Да новых сустрэч. Где ж я буду ночку ночевать? Что ж я буду ды вечерать? Капустину, дай лебедину, щуку рыбу, дай на шатырину. Темна, темна ночка, дыня видная, головочка моя бедовая. Где ж я буду ночку ночевать? Что ж я буду дай вечерать? Благослови Боже на тихое лето, на буйное жито. Сёстры Шкялёнак Паліна і Насця, да пабачэння. Там труби повелося. Благослови Боже, благослови Боже. Зиму замыкать и весну красну пети. Благослови Боже, благослови Боже. Усім добрым людям добрага здароўя. Добрага здароўя. Ну вось, з адным не вельмі прыемным абавязкам разабраліся, і цяпер з бурай найлепшых пачуццяў я называю тых, хто воляй лёсу ўрываецца ў хіт-парадны дом. Сустракаем і вітаем. Песню «Ой у поле», записанную командой проекта «Наперад у мінулае» ў горадзе Сяно Віцебскай вобласці, у сучаснай апрацоўцы выконвае Мілана. Ой, у поле там далеко стоїть гора, йди висока, расте, виростає, расте, виростає, на долину тінь кидає. Расте, виростає, расте, виростає, на долину тінь кидає. Ой, пойду я на ту гору, погляджу на ту долину. Долина широка, калина висока, аж до долу, долу гнеться. Долина широка, калина висока, аж до долу, долу гнеться. Ой, на, ой, на, ой, на, ой, ой, на, ой, на, ой, на, ой. У вёсцы Парэчча Гродзенскага раёна дагэтуль спяваюць песню «Камора, каморанька». Народным духам і Галіна Шышкова праніклася і запісала свой варыянт гэтай песні. Слухаем. Камора, каморанька звенела, камора, каморанька звенела, де білява дівчина, де білява дівчина, де білява дівчина сявділа. І русую косоньку чесала, і русую косоньку. Яшчэ ідзе адна са шматлікіх цудоўных песень, народжаных на Піншчыне. А ў нас яе выконвае Іскуя Балян. Дождь іде, да дубочка ліпне, хлопець коника веде, а дівчина кличе, хлопець коника веде, а дівчина кличе. Ой, хоть клич, хоть не клич, я є серденятко. Рад би ён, я є узять, та й не велить батько. Та й не велить батько, вся моя роднина. Ой, дівчина, серце твоє, личко як калина. Ой, дівчина, серце твоє, личко як калина. Вынік творчай экспедыцыі праекта «Наперад» у мінулае ў Пухавіцкі раён Мінскай вобласці. Выдатная песня ў рэпертуары Віталя Карпанова. Вельмі, дарэчы, зараз актуальная. «Ой, капуста, ой, рассада». Так яна называецца. Come on! Делки будут? Полетел бы, да и не мушу, приковала чернявая сердце душу, приковала чернявая сердце душу, приковала. Сама вышла за вороты, ты спытала, сама вышла за вороты, ты спытала. Ой, давай капуста, ой, давай рассада, чернявая девчиночка, мне досада. Ой, да и не пил бы, ой, да и не ел бы, да чернявая девчины полетел бы. Эй, оп! Непригожую любился, что такую непригожую любился. А я не пьян был, ты не упился, я в девочи короче улюбился, я в девочи короче улюбился. Ой, давай капуста, ой, давай рассада, чернявая девчиночка, мне досада. Ой, да и не пил бы, ой, да и не ел бы, да чернявая девчины полетел бы. Соло! Куп, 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 сагара! Куп, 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 come on, куп, еще давай! Куп, эй! Чё, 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 давай, лупани на баяне! Чё, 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 чё. Ой, да ой, капуста, ой, да ой, рассада, чернявая девчиночка, мне досада. Ой, да и не пил бы, ой, да и не ел бы, да чернявая девчины полетел бы. Таленавітыя жыхары вёскі Казловічы Слуцкага раёна песню «Ой, у полі на раздолі» і сёння спяваюць, як здаўна спявалі яе продкі. А Наталя Тамела выканала яе ў сучаснай апрацоўцы. Атрымалася прыгожа. Ой, у полі на раздолі дзеўка жыта жала, з глыбокае крынечанькі каня напаяла. Згадзіцеся, класная у нас сёння пяцёрка. І як, дарэчы, і заўсёды. А зараз самы час перайсці да асноўнай часткі мерапрыемства, дзеля якой вы, я ўпэўнена, адклалі ўсе справы ў бок і да тэлеэкранаў прыніклі. Правільна зрабілі. У эфіры тэлеканала «Беларусь-3» хіт-парадная дзясятка лепшых, сфарміраваная на падставе выключна глядацкіх сімпатый. Адлік прыступак пераможнага п'едэстала пачынаем з 10-й пазіцыі. А заняць гэтую прыступку я запрашаю Вольгу Гарнічак. Напэўна, не жадаюць адпускаць паклонікі Вольгу на нікому невядомую даліну. Таму яна сёння з намі. Ой, пойду я на долину, погляжу на ту калину. Долина широка, калина высока, аж до долу легнется. Долина широка, калина высока, аж до долу легнется. Як пад тою каліною стаяў хлопец з дзяўчыною. Дзяўчыначка плача, слёзкі пролівае, сваю долю праклінае. Дзяўчыначка плача, слёзкі проливає, сваю долю проклинає. Каб я толькі тое знала, не ішла б замуж ды гуляла. У роднага бацькі, у роднае мамкі, як вішенька расцвітала. У роднага бацькі, у роднае мамкі, як вішенька расцвітала. Замуж выйсці трэба знаці, позна легці, рано ўстаці. Позненька лягала, раненька ўставала, сваёй долі не ўгадала. Позненька лягала, раненька ўставала, сваёй долі не ўгадала. Дзявятая прыступка, на ёй камфортна, утульна і, хочацца верыць, не назаўжды размясцілася Алена Гарбачова. Давайте ўсе разам як прагаласуем і зрушым камень на дарозе да поспеху артысткі. Ой, Боже, Боже, на що я родилася? Нема того дня, щоб я не журилася. Нема того дня, щоб я не журилася. Ти мой кавалер, я твоя девка красна. Ти всю ночь гуляв, я твого коня пасла. Пасвіла коня, Заняць восьмае месца я запрашаю, хаця не, не зусім дакладна сказала, трэба так. Заставацца на восьмай месцы я кажу шаноўнаму гурту «Багач». Так, і на гэтым тыдні калектыў на гэтую прыступку напрацаваў. Вынік нядрэнны, але можна і лепей. Музыканты да выхаду на сцэну гатовыя. Прыхільнікі, гаджэты падрыхтавалі, тады наперад. Сонце низенько, вечор близенько, спішу я до тебе, моє ти серденько, спішу я до тебе, ще й до твоєї хати, як ти мене пустиш, коб не чула мати, як ти мене пустиш, коб не чула мати. Ай-я-о, ай-я-о, ай-я-о. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. У хату пускала, за ручку держала, з хати випускала, про доньку питала, ой, чи мене любиш, ой, чи ти смієшся, до другої ходиш, та й не признаєшся, до другої ходиш, та й не признаєшся. Ай-я-о, ай-я-о, ай-я-о. О, я ж тебе люблю і любити буду, но признаюся, що брати не буду. О, є в мене жонка, ще діточок двоє, ще діточок двоє, чорняві обоє, ще діточок двоє, чорняві обоє. На сёмым месцы па выніках тыдня, па выніках вашага, сябры, галасавання, ці ж все-таки не да галасавання, зноў апынулася Таня Коршук. Магчыма, вы, сябры, думаеце: «Цішэй едзеш, далей будзеш». Магчыма, новы тыдзень пакажа. Петрова ночка, малюсенька, не всходе солнца, ранюсенька. Я и молоденька, не доспала, шелком платочки вышивала. Я и молоденька, не доспала, шелком платочки вышивала. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Тому-сяму распродавала, своему милому дарма дала. Тому-сяму дай. Вельмі камфортнае хіт-параднае месца. Шостае. Ну, як думаеце, каму яно дасталося па выніках бягучага тыдня? Вішні ці дубчыку? Што, не зразумелі? Тады так, на шостым месцы сёння праект «Эснова» з песняй «Ой, пад вішняю, ды і пад дубчыкам». Ой, под вишняю, дай под дубчиком, там гуляла дзяўчына сваім любчыкам. Ой, лёлі, лёлі, ой, лёлі, лёлі, ой, лёлі, лёлі. Ты дзяўчына моя, ты красавица, мне твоя красота не нравится, мне твоя красота не нравится. Бо твоя красота нерожденная, бо твоя красота наведенная. Ой, лёли, лёли, ой, лёли, лёли, ой, лёли, лёли. Пятая прыступка. Яе пад бурныя апладысменты прыхільнікаў займае дуэт «Небаян Стайл». Вынік крыху горшы ў параўнанні з мінулым тыднем, але не крытычна. Думаецца, гэта ўсяго толькі выпадковая недарэчнасць. Так, фанаты? Ну-ну. По садочку хожу, коня в руках вожу, через рідню мамцю не женатий хожу, Через рідню мамцю, через рідню. Прийми мене, мамо, за ріднюю дочку. Нащо мені, мамо, Кінь ваш вороненький, як мені сподобався, син ваш молоденький. Вийшла Маруся з хати, стала на порозі, обнялась з дружками, полилися сльози. Працягваем узыходжанне на музычны алімп. Чацвёртае месца, і яго займае прыгажуня Дарыя. Выдатны вынік, калі ўлічыць той факт, што спявачка толькі-толькі да хіт-парада сям'і далучылася. І вось стала яе законным і ганаровым членам. Віншуем! З-пад белага камушыка вадзіца бяжала. Войля, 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 люшыкі, вадзіца бяжала. Там мілая бель бяліла, туга выжымала. Войля, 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 люшыкі, туга выжымала. З-пад белага камушыка вадзіца бяжала, з-пад белага камушыка бяжала, ой-ля-ля, ой-ля-ля, з-пад белага камушыка, ой-ля-ля, з-пад белага камушыка. Туга, туга выжымала, мілога чакала. Войля, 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 люшыкі, мілога чакала. Едзе, едзе мой міленькі, ды на сівым коню. Войля, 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 люшыкі, ды на сівым коню. З-пад белага камушыка, з-пад белага камушыка, ой-ля-ля, ой-ля-ля, з-пад белага камушыка, ой-ля-ля, з-пад белага камушыка. Маем шапачка рожками, галоўка з кудрами. Войля, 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 люшыкі, галоўка з кудрами. З-пад белага камушыка вадзіца бяжала. Войля, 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 люшыкі, вадзіца бяжала. З-пад белага камушыка, з-пад белага камушыка, ой-ля-ля, ой-ля-ля, з-пад белага камушыка, ой-ля-ля, з-пад белага камушыка, пад белага камушыка. Трэцюю прыступку сёння займае дуэт у складзе Дзмітрыя Карася і Сяргея Славянскага. Крынічэньку яны капаць, відавочна, не стамляюцца. А вы, сябры, відавочна, не стамляецеся галасаваць за сваіх любімчыкаў. Так трымаць. Капаў, капаў крынічэньку нядзеленькі дзве. Любіў казак дзяўчыноньку, людзям не сабе. Ой жа, не памалу любіў дзеўчыну змалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў, да не ўзяў. Ой жа, не падужаў, любіў дзеўчыну дужа, любіў дзеўчыну дужа, любіў, да не ўзяў. А ўжо з тою крынічэнькі чапіцы вядро, а ўжо ж тую дзяўчыноньку высватаў Пятро. Ой жа, не памалу любіў дзеўчыну змалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў, да не ўзяў. Ой жа, не падужаў, любіў дзеўчыну дужа, любіў дзеўчыну дужа, любіў, да не ўзяў. Крынічэнькі, арлы ваду п'юць, а ўжо тую дзяўчыноньку да шлюбу вядуць. Ой, жаль, не памалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў, да не ўзяў. Ой, жаль, не падужаў, любіў дзеўчыну дужа, любіў дзеўчыну дужа, любіў, да не ўзяў. Адзін вядзе за ручэньку, другі за рукаў, трэці стаіць, горка плача, любіў, да не ўзяў. Ой, жаль, не памалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў, да не ўзяў. Ой, жаль, не падужаў, любіў дзеўчыну дужа, любіў дзеўчыну дужа, любіў, да не ўзяў. Соло. Лай-ла-ла-ла-лай, лай-ла-ла-ла-лай, лай-ла-ла-ла-лай. Эй! Лай-ла-ла-ла-лай, лай-ла-ла-ла-лай, лай-ла-ла-ла-лай. А ўжо тая крынічэнька засарылася, а ўжо тая дзяўчынонька зажурылася. Ой, жаль, не памалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў, да не ўзяў. Ой, жаль, не падужаў, любіў дзеўчыну дужа, любіў дзеўчыну дужа, любіў, да не ўзяў. На сцэну запрашаецца ўжо карэнная жыхарка хіт-параднай прасторы. Зінаіда Фурор. Зінаіда літаральна ў кроку ад перамогі. Цікава, на наступным тыдні ці здолее яна гэты самы важны крок зрабіць. Паглядзім, паглядзім. А за серабро віншуем. Выйду я на гору, на крутенький бережок, гляну я на воду, там корабличек плывет. Золотые веслы заблистали над водой, беленький молойчик, что ж смеешься надо мной? Было б жая девка, я б на улицу пошла. Было б я удовка, в пирушечках была. Ты ж меня покинул, ни девицы, ни удовой, ты ж меня покинул, все с разбитой головой. Ой, Бог тебе накажа, все несчастною судьбой, несчастной судьбою, все нелюбою женой. Было б жая девка, я б на улицу пошла. Было б я удовка, в пирушечках была. Let's dance, everybody. Было б жая девка, я б на улицу пошла. Было б я удавка, в пирушечках была. Ну вось, дзявятка абвешчана. Давайте яшчэ разок паглядзім, як размеркаваліся месцы на гэтым тыдні. Ой, пойду я на долину, Дзясятае месца Вольга Гарнічар. хожу на ту калину. Долина, шырока, каліна высока, аж да долу голле гнецца. Даліна шырока, каліна высока, аж да долу голле гнецца. Ты мой кавалер, я. Аліна Гарбачова, «Дзявяты радок». Ты всю ночь гуляў, я твого коня пасла, я свела коня з вечора і до полночі, напала роса на мої карі очі. Сонце нізенько вечорний. Арт-гурт «Багач», «Восьмий». До тебе, моє ти серденько, спішу я до тебе ще й до твоєї хати, як ти мене пустиш, коб не чула мати. Петрова ночка. Таня Коршук, «Сёння сёмае». Не в сходе солнца ранюсенька, я и молоденька не доспала, шелком платочки вышивала. Ой, пад вішняю, дай На шостым месцы праект «Эснова». Там гуляла дзяўчына сваім любчыкам. Ой, лёлі, лёлі, ой, лёлі, лёлі, ой, лёлі, лёлі. По садочку хожу, коня в руках вожу. Дуэт «Небаян Стайл» у рэйтынгу пяты. Не женатий хожу через рідню мамцю, через рідню сестру, не можу Марусю додому привести. З-пад белага камушыка вадзіца. Дарыя, чацвёртая. Войля, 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 люшыкі, вадзіца бяжала. Там милая бель бяліла, туга выжымала. Войля, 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 люшыкі, туга выжымала. А ўжо з тою крынічэнькі чапіцы вядро, а ўжо ж тую дзяўчыноньку высватаў Пятро. Трэцяе месца. Дзмітрый Карась і Сяргей Славянскі. Змалу любіў дзяўчыну, змалу любіў, да не ўзяў. Ой, жаля не падужаў, любіў дзяўчыну дужа, любіў дзяўчыну дужа, любіў, да не ўзяў. Залатыя вёслы заблісталі. Зінаіда Фурор, «Серабро». Маленькі малойчык, што ж смяешся нада мной? Надышоў час, калі я з хваляваннем гатовая аб'явіць пераможцу чарговага этапа народнага галасавання нацыянальнага хіт-парада. Хаця чаго там хвалявацца? З радасцю аб'яўляю: Дмітрый Нікіцін. Першае месца. За белым бярэзнічкам маладзіца жыта жала, маладзіца жыта жала, у разору дзіця клала, маладзіца жыта жала, у разору дзіця клала. Прыйшла к ёй мядзведзіца, маладзіцы памагаці, каб дзяціну калыхаці, памагаці калыхаці. Пойди ты, мядзведзіца, ідзі ты ў дуброваньку, ідзі ты ў дуброваньку, возьми ў бацькі карованьку. карованьку. Пришла к ёй медведица, молодицы помогати, каб дзяціну калыхаці, помагати калыхаці. А бацька бонды не даў, а свякруха дагане, а свякруха дагане, ды з хаты выгане. Пришла к ёй медведица, молодицы помогати, каб дзяціну калыхаці, помогати калыхаці. Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце 3беларусь.бай. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» УКантакце. Галасуйце, прапануйце, змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё, а для вас усё толькі пачынаецца. Да сустрэчы праз тыдзень.